Отшумела ноччу навальніца. Птушак пазванчэлі галасы, і пяюць на сто ладоў сініцы. Упіліся, пэўна, ад расы. На ялінах росных зор мільярды, дурна-п'яну гаркаваты пах і арэхаў наліўныя ядры крышацца так смачна на зубах. Ён абшастаў ценісты арышнік. Змок увесь, але знайшоў, знайшоў з думкай пра яе, зусім не грэшнай, пару запаветных спарышоў. Хоць ніколі ў прымхі ён не верыў, проста для забавы ўзяў, а ўсё ж, калі стукнуў да яе ў дзверы, скаланула радасная дрожь. У яе пакоі вокны насцеж, і сама, як раніца была. На, вазьмі сабе спарыш на шчасце. Ціха засмяялася, узяла, узяла і тут жа раскусіла. Дзякую, браточак, шчасце ёсць. На вяселле хлопца запрасіла. Будзеш у мяне найлепшы госць. Не, не быў ён госцем на вяселлі. Па начных дарогах, без дарог ён хадзіў ля пожняў і асіліц. Боль хацеў развеяць і не мог. А праз год яна яго спаткала. Выпадкова, ці то ён яе ля вачэй маршчынкі. Шчасця мала. Муж гультай, бадзяецца ды п'е. Прызнавацца сорамна і горка. Як тады аслепнуць я магла? Сумным жартам скончыла гаворку. Шкода, што спарыш не зберагла. Вось і ўся гісторыя. А можа, гэта толькі першая з дарог? Нездарма ж яе так устрывожыў ціхі сказ хлапца. А я збярог.